Владимир Дубоўка. Адна гарошынка. Можа, праўда, можа, не. У далёкай старане між людзьмі быў добры лад. Так жылі, як з братам брат. Ані сварак, ані кпін, а ніякіх калатнін не бывала ў іх здаўна. Адным словам, сябрына. Але ж кажуць, што бядзе перашкод няма нідзе, што яна наносіць смут у зацішны самы кут. Адбылося так якраз у далёкі даўні час. Цераз вёску летнім днём падарожны ішоў з кійком. Ідучы, ён еў гарох, ты бядзе і дапамог. Ён гарошынку адну упусціў на дзерняну. Падарожны ўдаль пайшоў, знік і знак яго слядоў. А гарошынка ляжыць, як пярліначка блішчыць. Мышка з норкі нюх-нюх-нюх, да гарошынкі трух-трух. Толькі ўзяць хацела ў рот, як яе заўважыў кот. Кіпцюры настроіў ён, ты за мышкай наўздагон. Але пёс з-пад брамы скок, да кота і ўцяў за бок. Кот замяўкаў, пёс гар-гар, а каціны гаспадар пса суседскага таго і пагладзіў батагом. Пёс завыў, заекатаў і забыўся пра кота. Гаспадар ягоны ўміг з хаты выскачыў да іх, ды схапіўшы нейкі кол, па суседу перавёў. Узнялася бойка там, гвалт страшэнны, тарарам, і радня з усіх канцоў наляцела да байцоў. Хто за пса, хто за кота, не вайна, а дурата. Білі моцна, білі так, каб застаўся добры знак. Разлілі пасля вадой той бязглузды, дзікі бой. А затым пайшоў разгляд, хто ў бойцы вінават. Стала сорамна ўсім, як дазналіся аб тым, што ўвесь пачаўся бой ад гарошынкі малой.